Цмок – гэта змей, который жыве ў балоце і дыхае агнём. У беларускай міфалогіі яго лічаць самым галоўным і самым моцным нячысцікам. У наших легендах анёлы закавалі цмока у пячоры у вялікай гары. І вось гэтыя ланцугі, которымі цмок скаваны, разбураюцца, калі людзі робяць грахі. І вось калі людзі грашаць і будуць грашыць далей, то гэтыя ланцугі разбурацца, цмок вырвецца на волю і знішчыць увесь Божы свет. Трохі нас ратуе тое, што цмок вельмі лянівы і пераборлівы. Звычайных людзей ён агулам мала калі чапае. А калі ўжо цмоку патрапіцца якая вельмі наглая ахвяра, то цмок спачатку паглядзіць і падумае, варта дзеля гэтага уставаць з месца і нейкія намаганні прыкладаць, ці плюнуць і пакінуць іншым нячысцікам. Дарэчы, даваць гэтую пераборлівасць і фанаберыстасць астатнія нячысцікі цмока не вельмі любяць. Ёсць у цмока і вельмі пазітыўныя рысы характару. Ён адмысловы чысцюля і штодня ходзіць у лазню, бо лазня – месца, што можа аб'яднаць яго сілы і агонь, і ваду. І таксама не забывайце, што наш беларускі цмок – гэта проста ідэальная амфібія, бо можа перамяшчацца і па вадзе, і па паветру, і па зямлі.